Гляжу на цябе, жонка, і думаю, што трэба павучыць цябе сціпласці. Ідзеш такая-нибудь самая разумная, нос вышэй за тын задрала. Вось гляджу я на цябе, муж, і думаю, што ж такая разумніца робіць з такім недарэкам, як ты. Задумка-то моя здзейснілася. Што ж ты кажаш? Правда, што? Што ў манастыры сказалі? У манастыры сказалі, што куры ў вырай пазляталі. Ты не вылуплівай вочы. У манастыры сама ігуменя мяне прыняла. Сказала, што гатовая спрыяць нам. Сказала, што лепей у нас купляць будзе, чым у якіх-небудзь купцоў-валацух. То значыць, я буду цягнуць тонкія залатыя ніці? А я буду ткаць іх стужкі не горшыя за грэцкія. І вышываць буду не горш за іншых майстрых. Ніхто так не робіць тут. Мы першымі будзем. Сама Ефрасіня іх будзе купляць. І, можа быць, вучаніц мне потым дасць. Ну, ці не ласачка твоя жоночка? Так я пайшоў распаляць горн. Муж забыўся на штосьці. Першая залатая нітка твоя. Упляці яе ў сваю стужку. Вось, так бы адразу. А то павучыць, нос задрала. Хто каго вучыць будзе, законнік недаверлівы. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена, як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю. У эфіры праграма «Нітка зорка». Меня зовут Катерина Водоносова. Я умею шить, вышивать, ткать, а яшчэ я гісторык і з радасцю падзялюся з вами сваімі ведамі пра эстэтычныя перавагі і густы папярэдніх пакаленняў. І сёння мы пагаворым пра аздобу, шоўк, золата і срэбра, карацей, пра моду 12 стагоддзя. З чаго пачынаецца вырабленне любога гістарычнага строю? Можа быць, з удзявання ніткі ў іголку, ці з раскрою, ці з закупкі альбо выраблення матэрыялаў ды інструментаў. Не, гаспадарства. Любая гістарычная рэканструкцыя пачынаецца ў першую чаргу з гістарычнага даследавання. І чым далей мы сігаем у глыбіню вякоў, тым больш складаным гэтае даследаванне з'яўляецца. Бо калі, напрыклад, ад стагоддзя 20-го ці 19-го нам захавалася шмат гістарычных крыніц, фотаздымкі, нават журналы мод, сведчанні сучаснікаў, то ад ранняга сярэднявечча ніводнага фотаздымку, зразумела, не захавалася. І таму нам застаецца нешмат: роспісы храмаў, мініяцюры летапісаў і, канешне, археалогія. Кожны строй, над якім я працую, мае дакумент. Гэта так званы пашпарт строю. У ім сабраная ўся база крыніц, на якіх грунтуецца кожны элемент адзення, кожны аксесуар, кожны шывочак. І час яе збірання не менш захапляльны, чым уласны працэс стварэння. Часам, калі сярод бясконцага валу справаздача пра раскопках курганоў маё вока вычэплівае хаця б адзін сказ кшталту «У раёне металічнай фібулы былі знойдзены рэшткі тканіны жывёльнага паходжання саржавага пераплецення памер 2 на 1,5 сантыметры. Маё сэрца радуецца так, быццам я выйграла ў латарэю. Бо нават такі дробненькі кавалачак тэкстылю набліжае мяне да мэты, уяўлення аб знешнім вобліку нашых продкаў. А калі ёсць яшчэ прамалёўка, то гэта ўвогуле вялікая ўдача. Адной з самых маіх вялікіх удач стала інфармацыя аб знаходцы каля вёскі Лісна Верхнядзвінскага раёна. Лісна – гэта маленькая вёсачка ў Верхнядзвінскім раёне ў Беларусі. У 2009 годзе там пражывала ўсяго 25 чалавек. Зараз, я думаю, і таго меней. Але ў раннім сярэднявеччы гэта было буйное паселішча, памежны пункт, мытны пагост паміж Псковам і Полацкам. Там праводзіліся раскопкі. Археолагі знайшлі касцяныя зашпілкі, фібулы, шкляныя бранзалеты, падковы, зброю, сякеры. Але не знайшлі ніводнай земляробчай прылады. Гэта сведчыць пра тое, што населены пункт жыў толькі з гандлю і з рамесніцтва. Але самую цікавую знаходку зрабіла археалагіня Зоя Сергеева. Яна раскапала курган, які належаў крывічам і датуецца 10-13 стагоддзям, і там знайшла рэшткі шаўковай тканіны з залатым шыццём. І яны цудоўна захаваліся.
На стаячым жорсткім каўняры з візантыйскага шоўку былі вышытыя залатымі ды шаўковымі ніткамі птушкі з паднятымі крылцамі ў кругах, а таксама чаргаваліся яны з арнаментальнымі салярнымі матывамі. Птушкі, асабліва вадаплаўныя, для нашых продкаў атаясамліваліся з культам сонца, сярэдняга свету, шчаслівага жыцця, а ў хрысціянстве птушкі азначалі чысціню, беззаганнасць, праслаўленне Бога. Мы не ведаем, была ўладальніца кашулі хрысціянкай ці язычніцай, але адназначна можна сцвярджаць, што яна ганарылася аздобай свайго адзення, ганарылася настолькі, што пайшла ў ім у свой апошні шлях. Зараз, калі мы хочам упрыгожыць сваё адзенне ці які-небудзь аксесуар прыгожай прэтэнцыёзнай залатой вышыўкай, мы ідзем у краму і купляем ніткі той таўшчыні, якія нам патрэбныя. Але так было не заўсёды. У сярэднявеччы, каб здабыць залатую нітку, трэба было папацець. На пачатку каваль-ювелір браў кавалак золата і выцягваў яго ў тонкі-тонкі залаты дрот. А затым можна было пайсці 3 шляхамі. Першы шлях – узяць тонкі дрот, трошки яго расплюшчыць і абвіць шаўковую нітку сардэчнік. Такія ніткі называліся прадзенымі. Другі спосаб – узяць той самы дрот і перавіць яго з шаўковай ніткай так, каб яны дапаўнялі адна адну. Такія ніткі называліся сканамі, і яны пераліваліся ў залежнасці ад таго, як падае святло, то золатам, то якім-небудзь іншым колерам. І трэці спосаб – не рабіць нічога, а вышываць напрамую дротам. Такія ніткі называліся валачонамі і былі вельмі дарагімі. Зразумела, зараз знайсці валачоныя ніткі амаль немагчыма, іх ніхто не прадукуе, бо гэта вельмі дорага, а з ужытку яны выйшлі, бадай што ў 14 стагоддзі. Канешне, усе гэтыя каштоўныя тканіны, шоўк, ніткі, золата ішлі да нас разам з варагамі-вікінгамі па кручастымі шляхамі з далёкіх земляў, з Візантыі, трошкі пазней нават з Гішпаніі. Тамтэйшыя майстрыхі выкарыстоўвалі розныя тэхнікі. Напрыклад, у пракол, калі залатая нітка праколвала тканіну і потым выводзілася вонкі. І так безліч разоў. Таксама існавала тэхніка ў прыкрэп, калі залатую нітку пракладалі зверху на тканіну і потым замацоўвалі яе больш эластычнай ніткай, часта шаўковай. Каўнер кашулі з лісна вышыты больш архаічна, у пракол, калі залатая нітка выходзіць і заходзіць. Мы не ведаем, вышывала яе мясцовая жанчына ці нейкая візантыйская кабета. Але захаваліся сведчанні, што, напрыклад, наша першая асветніца, святая Ефрасіня Полацкая, заснавала не толькі скрыпторыі, дзе перапісвалі кніжкі, але і майстэрню, дзе вучылі вышываць залатымі і шаўковымі ніткамі. А часы жыцця Ефрасіні Полацкай – гэта акурат часы жыцця гаспадыні кашулі з лісна. Так, яна не была княгіняй ці нейкай радавітай асобай, але яна цалкам магла сабе дазволіць каўнер шаўковы, вышыты залатымі ніткамі і нават залатую тасьму ачэле са срэбранымі скроневымі кольцамі. Можа быць, яна нават гэта зрабіла сама з прывазной сыравіны, бо так выходзіла танней. На кашулі з лісна мы бачым арнамент з птушачак, упісаных у кругі і таксама стылізаваных крыжыкаў. Зараз я спрабую узнавіць узор птушачкі, вышываю яе шаўковымі ніткамі, а ўнутраны фон буду зашываць ніткамі залатымі. Зараз я выкарыстоўваю ўжо залатую нітку. Гэта штучнае золата, несапраўдная, нітка з абмоткай, натуральны шаўковы сардэчнік, але, канешне, золата тут, як кажуць, кашэчае. Яна не каштуе занадта дорага. Хаця, шчыра кажучы, у параўнанні са звычайнымі ніткамі мулінэ розніца адчувальная. Калі вы прыгледзіцеся, то ўбачыце, што падобнага кшталту
птушачкі, вышытыя на гэтым каўняры. Яны глядзяць у розныя бакі. Адна з адной быццам бы трохі цалуюцца. Напэўна, у гэтым ёсць нейкі сэнс, унутраны, глыбока схаваны. Мы нават не ведаем, гэта сімвалы хрысціянскія ці язычніцкія. Гэта можа быць трактавана і такім, і гэтакім чынам. Але мне, прынамсі, падаецца, што гэтая птушачка можа прынесці добры настрой, таму што ў яе узнятыя крылцы, і яна быццам бы вітае сонца, прыгажосць і радасць. Няхай іх будзе больш у нашым жыцці. У мяне дома няма ткацкага варштату. Мне няма дзе ткаць. Калі вы сутыкаецеся з такой жа самай праблемай, то вы можаце заўсёды прыехаць у парк культуры Карыцін-Мілюшчызна. Тут вас навучаць ткаць, шыць, вышываць, нават пекчы хлеб. А яшчэ ткацтва тут унікальнае, двухасноўнае, і яно, між іншым, уваходзіць у спіс нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Акрамя каштоўных тканін, на беларускія землі з Візантыі і краін усходу ішоў яшчэ адзін надзвычай дарагі тавар – залататканыя тасьмы ды стужкі. Яны выкарыстоўваліся для аздобы адзення і галаўных убораў. Нашыя археолагі знаходзяць іх на Беларусі ў слаях ажно 11 стагоддзя. Найбольш вядомыя залататканыя стужкі з Мінска ды Гродна. Так, у склепе гарадзенскага храма ў князькім пахаванні быў знойдзены фрагмент тасьмы даўжынёй 31,5 сантыметр, шырынёй 3 сантыметра, расшыты перламі ды бісерам. Візантыйскія стужкі былі заўсёды на шаўковай аснове. Ткаліся на дошчачках, мелі два ўткі – шаўковы і залаты, як тая стужка, якую я зараз тку. Пасля разгрому Канстанцінополя крыжакамі ў 1204 годзе іх перасталі вырабляць у Візантыі, а цэнтр вытворчасці перамясціўся ў Італію і Гішпанію. Але, мяркуючы па ўсім, нашыя продкі таксама з цягам часу маглі прадукаваць такія вырабы, бо ткацтва на дошчачках рамяство са шматвекавой гісторыі, вядомая тут з ранніх часоў. Тым больш, што тасьмы з заходняй Еўропы адрозніваюцца ад знойдзеных у нас, а значыць, на іх таксама існавала рэгіянальная мода, якую маглі задаволіць толькі мясцовыя майстры. Шаўковыя ніткі вельмі прыемныя на вобмацак. Калі чэш шоўк, складваецца ўражанне, што гладзіш спінку ката, настолькі яны мяккія і тактыльныя. Кожны паварот дошчачак утварае зеў, у які працягваецца шаўковы ўток. А залатой ніткай трэба выбраць узор, падлічыць, якія ніткі з ліку верхніх перакрыюцца золатам, а якія застануцца бачнымі. Такім чынам утвараецца шчыльны арнамент. Узор, які я тку зараз, копія тасьмы з кургана Шаставіца на Чарнігаўшчыне, а тая стужка, якую я саткала раней і якая зараз на выстаўцы маіх строяў, копія тасьмы знойдзенай у Мінску археолагам Эдуардам Загарульскім, знакамітым прафесарам і доктарам гістарычных навук. Часам людзі думаюць, што золата, срэбра, шоўк – гэта тое, чаго нашыя продкі нават на ўласныя вочы не бачылі. Але гэта не так. З 53 узораў залотнага шыцця, знойдзеных на тэрыторыі старажытнай Русі, толькі 16 належаць князькім пахаванням, а ўсе астатнія былі знойдзеныя ў курганах вясковых людзей. Канешне, яны выкарыстоўваліся толькі для аздаблення, але рабіць іх маглі самі вясковыя людзі, сяляне. І хто нам замінае уявіць жанчыну, якая, можа быць, гадоў 900 таму взяла ў рукі каштоўную нітку і стварыла прыгажосць для сябе, для сваіх блізкіх, для нашчадкаў.